Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры прапануе вашай увазе культурную тэрапію на любы густ у праграме «Літаратурны калейдаскоп». Вас чакаюць квесты, музейныя заняткі, майстар-класы, паказ кінафільмаў і батлеечных спектакляў, жывая музыка, а таксама шматлікія каларытныя сувеніры беларускай тэматыкі. Я, цар Ірад, дзяяч слаўны, сяду на свой трон дзяржаўны. Батлейка Батлея, чароўная дзея. Знаёмства са старажытным лялечным тэатрам заварожвае ўсіх, ад мала да вяліка. Супрацоўнікі музея пазнаёмяць гледачоў з гісторыяй батлейкі і яе героямі, а таксама пакажуць некалькі батлеечных спектакляў на светскія і рэлігійныя тэмы. А ў дадатак прыемны бонус пад назвай «Па той бок батлейкі» – магчымасць паспрабаваць сябе ў ролі сапраўднага батлейшчыка. Яшчэ адна актыўнасць, якая прапануецца ўдзельнікам праграмы – майстар-клас «Сувенірная паштоўка». Гэта сапраўдная арт-тэрапія для аматараў хэндмейду. Удзельнікі маюць магчымасць паглыбіцца ў творчы працэс і сваімі рукамі зрабіць сімпатычную сувенірную паштоўку з аўтарскім дызайнам. А радкі беларускіх класікаў дадаткова ўзбагацяць яе прыгажосцю мастацкага слова. У межах інтэрактыву «Калі саджуся за паперу» адбываецца ўзнаўленне пісьменніцкага творчага працэсу. Удзельнікам прапануецца надрукаваць верш Петруся Броўкі на пішучай машынцы, якая яму належала, з рукапісаў самого аўтара. Але фантазія наведвальнікаў не абмяжоўваецца. Пры жаданні можна надрукаваць любы тэкст, у тым ліку і паспрабаваць сачыніць уласны твор. У межах музычнага падарожжа па любімых кінастужках прапануецца вандроўка па музыцы, якая ў розныя гады гучала ў кіно. Вельмі часта найлепшымі эпізодамі фільмаў станавіліся музычныя сцэны, у якіх гучалі кранальныя і шчырыя песні. Прыкладам такіх кампазіцый з'яўляюцца песні «Цёмная ноч», «Стары клён», «Спеў аб добрым настроі» і многія іншыя. Акунуцца ў атмасферу рамантычнай казкі вам дапаможа акардэон. Гульня кніганоша або падарожжа па зачароўваным царстве выклікае аднолькавую цікавасць як у дзяцей, так і ў дарослых. У 1913 годзе ў Вільні выйшла кніга Максіма Богдановича «Вянок». Радасная вестка разляцелася па гарадах і, вядома ж, у Мінску захацелі яе прачытаць як мага хутчэй. Даставіць зборнік паэзіі з Вільні ў Мінск бяруцца дзве каманды. У падарожнікаў будзе магчымасць прачытаць вершы Максіма Богдановича і адгадаць загадкі, што надасць сілы і дазволіць рухацца па зачарованым маршруце хутчэй. Настольная гульня «Загадкі дзеда Кандрата» – гэта сапраўднае падарожжа па творчасці паэта-сатырыка, пісьменніка-байкапісца, вучонага Кандрата Крапівы. Запрашайце сваіх сяброў на спаборніцтва ў літаратурных ведах. На прэзентацыі перасоўнай выставы «Максім Богданович. Жыццё і творчасць» наведвальнікам прапануецца выправіцца ў падарожжа па жыццёвым і творчым шляхах Максіма Богдановича. Падарожжа праходзіць у форме займальнага квеста па матэрыялах тэматычнай выставы, прысвечанай знакамітаму беларускаму паэту. Наведвальнікам праграмы таксама прапануецца мультфільм «Я тайну ў глыбіні душы хаваю» кінастудыі «Беларусьфільм». Гэта зачаравальная стыльнай карцінкай гісторыя пра Максіма Богдановича, любоў да роднай культуры і мовы, яркія моманты жыцця і творчасці паэта, ад рэжысёра Алены Пяткевіч. Літаратурны калейдаскоп – гэта культурная тэрапія на любы густ ад Дзяржаўнага музея гісторыі беларускай літаратуры. Вывучаем культурную спадчыну разам!